Сёння чытаем з вамі 132 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове, на мове арыгіналу. І я спадзяюся, што вы ўжо пабачылі і тое адрозненне першых 126 санетаў, якія былі прысвечаны сябру, ад тых санетаў, якія мы ўжо прачыталі, якія былі прысвечаны смуглай даме. Паехалі чытаць надалей. Люблю я вочы чорныя твае, у іх з пачуццем да мяне жалоба. І хоць спакою ў сэрцы не стае, яно развеяць смутак мой магло бы. Ні сонца яснае на ўсходзе дня, ні на заходзе зорка мілавіца табе і на палову не раўня, калі жалоба ў вочах прамяніцца. О, каб ты сэрца апрануць магла такім пакровам смутку і самоты, і каб спагадай да мяне была уся твая цудоўная істота. Пакляўся б я, што хараство ўсё чорна, няма нідзе красы з тваёю роўнай. Thine eyes I love, and they as pity in me, knowing thy heart torments me with disdain, have put on black and loving mourners be, looking with pretty ruth upon my pain. And truly not the morning sun of heaven better becomes the grey cheeks of the east, nor that full star that ushers in the even doth half that glory to the sober west. As those two mourning eyes become thy face, oh, let it then as well beseem thy heart to mourn for me, since mourning does thee grace and suit thy pity like in every part. Then will I swear beauty herself is black, and all they foul that thy complexion lack.